Вітаю вас у эфіры пара наперадзе 25 год і святы, але некаторым людзям не да святаў. Сям'я Лукашэнкаў рэпетуе ўцёкі з Беларусі і на прайшоўшым тыдні нам паказалі нюансы, якія сведчаць на карысць гэтай версіі. Яны хвалююцца таму, што наперадзе ў кароткай перспектыве вырашальныя падзеі. Што гэта за падзеі і як усё можа выкруціцца? Пра гэта ў нашым відэа. Пачну з візіта дыктатара ў Аман і Аб'яднаныя Арабскія Эміраты. Ну, не сакрэт, што тавараабарот з гэтымі дзяржавамі, но ён не нулявы, но это проста пыл, это все незначна. Якія могуць быць у іх, у арабаў, інтарэсы ў Беларусі? Ну, мяркую, што амаль што ніякіх, нейкія там інвестыцыі і гэтак далей. Вот это весь інфармацыйны пыл, Лукашенко абмяркоўвае, што ён ствараў TikTok, разам з кітайцамі, вот лепшую тэнісістку света па мяшу вучыў біць, біятланістку лепшую страляць вучыў і TikTok Лукашенко ствараў. Это прапаганда, інфармацыйны шум, якія рэальныя мэты, і вось на што тут варта звярнуць увагу. Як толькі на выбарах перамог Трамп, здаецца, тыдні не прайшло, прыгадайце, была сустрэча з Ільхамам Аліевым. Гэта, па сутнасці, больш цывілізаваны, але дыктатар Азербайджана, які таварышуе з Трампам. Я перакананы, што Лукашенко прасіў Аліева: пралабіюй мяне, калі ласка, перад Трампам, я на вашым баку, калі ўсё пачнецца, эскалацыя пачнецца, так? Я гатовы тут дапамагаць, перабягаць пад ваш парасончык. Далей быў візіт у Пакістан. З Пакістанам тавараабарот там нешта кшталту 50 мільёнаў даляраў у год. Гэта нішто на ўзроўні дзяржаваў, на ўзроўні буйной фірмы паспяховай. Ну, туды-сюды, ну, для дзяржавы гэта нішто. Які быў інтарэс? Пакістан важная краіна ў кантэксце Трэцяй сусветнай вайны, маюць ядравую зброю, 5-я па насельніцтве, краіна, якая цікавіць Злучаныя Штаты, канешне, амерыканцы, тут жа адміністрацыя Трампа, калі набудуць паўнамоцтвы, будуць выходзіць на Пакістан. І ён гутарыў у тым ліку з прэм'ер-міністрам Шарыфам: пагутар, пралабіюй, я на вашым баку, тая ж самая пласцінка. І тое ж самае тычыцца Амана і Аб'яднаных Арабскіх Эміратаў. Краіны Блізкага ўсходу, якія ў нармальных адносінах са Злучанымі Штатамі Амерыкі, на іх будуць выходзіць, таксама пралабіюйце, так? Вот Лукашенко шукае лабістаў, уплывовых лабістаў, это першая ягоная мэта. Другая рэч, звярніце ўвагу, Аб'яднаныя Арабскія Эміраты. Хто на сустрэчах побач з Лукашэнкам? Старэйшы сын Віктар, кіраўнік Нацыянальнага алімпійскага камітэта. Слухайце, ну ў Дубаях, па-мойму, алімпіяда не праводзіцца. І ўвогуле ў іх са спортам, ну, так сабе. У Беларусі таксама спорт у гробе ў лукашэнкаўскі рэжым пасля 20-го года. Няма пра што і казаць. Што ты там робіш? А не сакрэт, што Віктар Лукашенко з'яўляецца кансільеры сямейкі Лукашэнкаў, так, фінансістам. У Аб'яднаных Арабскіх Эміратах у іх ёсць нерухомасць, і ёсць інфармацыя, што яны захоўваюць свае нарабаваныя ў беларусаў фінансы, кажуць, што сума блізкая да 50 мільярдаў даляраў у Аб'яднаных Арабскіх Эміратах. Дарэчы, Назарбаеў, экс-кіраўнік Казахстана, таксама там захоўваў грошы, потым іх вярнулі ў Казахстан. Харошы быў бы для нас варыянт, не трэба ні планаў маршала, нічога. Для стабілізацыі Беларусі гэтых сродкаў надоўга хопіць. Такім чынам, у вас праз месяц так званыя выбары, так, вы ляціце ў Аб'яднаныя Арабскія Эміраты, вы пратэсціравалі ваш гэты Боінг, які знаходзіцца пад санкцыямі, але ў Аман і Аб'яднаныя Арабскія Эміраты яго пусцілі, праверылі, вы праверылі, як там справы з вашымі актывамі ў Эміратах, што там датычна, як захоўваюцца вашыя грошы за месяц да выбараў, таму што яны разумеюць, што будуць вельмі турбулентныя часы. Ну, сюрпрызы могуць быць вельмі нечаканыя. Вось падзеі ў Сірыі на этому паказалі. Таму што мы бачылі, што ў Сірыі, колькі там яму не малявалі галасоў падтрымкі, 95, там нават 99 было на некаторых выбарах, але ён ляснуўся за некалькі дзён. Мы бачылі, як Асад збег, але ён сваіх азаронкаў з сабой не забраў. Яны засталіся ў Сірыі. І зараз яны там, магчыма, нават і каяцца, яны пачалі там пісаць, што іх там сілай гэта заставлялі рабіць. Вось, але, ну, зразумела, што зараз у іх вельмі цяжкі стан. І гэта вельмі такі важны паказчык не толькі для азаронка,
але і для іншых людзей, якія знаходзяцца зараз побач з Лукашенко. Таму што нават калі з ім нешта здарыцца, напрыклад, ён там фізічна знікне ці ён там будзе вымушаны з'ехаць, ну, гэта час пакажа, як гэта будзе развівацца сітуацыя. А тыя людзі, якія побач з ім знаходзяцца, яны адразу пачнуць там нават сцягі панаходзіць, каб змяніць. Мы бачылі, як гэта ў Сірыі адбылося, там нават у гэтых амбасадах по ўсяму свету яны пачалі зараз Асада там клейміць, што ён такі сякі был, а дагэтуль яны што рабілі? А цяпер пра тое, чаму сітуацыя будзе турбулентная. Я думаю, што беларусы агулам разумеюць, людзі сцішыліся, людзі не трапляюць у фокус, але разумеюць, што у кожны момант можа здарыцца ўсё, што заўгодна, самыя непрадказальныя сцэнары. Нават што тычыцца так званых выбараў. Вы ўвогуле прыгадайце ў спакайнейшыя часы, а калі тыя выбары бывалі спакойнымі. 2060 год пасля так званых выбараў раз і фінансавы крызіс. Прыйшлося Лукашэнку арганізоўваць тэракты ў Беларусі, расстраляць безвінных людзей, так, вот этих стрэлашнікаў Кавалёва і Канавалава. А гэта быў куды больш спакойны 2010-11 гады. У 15 годзе, ну так, там выбары прайшлі, так званыя выбары, спакойна і прадказальна. Што здарылася ў 2020 годзе, я перакананы не без дапамогі Крамля. Вы ўсе памятаеце, а сёння сітуацыя яшчэ больш турбулентная. Вайна побач, нестабільная сітуацыя. Магчыма, расейцы яны раскусілі гульню Лукашэнкі, так? Ён як бы іграе на баку Расеі, палохае рэшнікамі, палохае ядравай зброяй. Гэта асобная гутарка, асобная спецаперацыя. Але якія ягоныя рэальныя мэты? Вот это тое, што ён прабіваецца да Трампа. Вы думаеце, расейцы не раскусілі гэтую гульню? І, можа быць, таму Лукашенко зараз рыхтуецца і у тым ліку да варыянта ўцёкаў, так? Таму што Захад тут імгненна аперацыю па Беларусі не правядзе. Можа быць, у Расеі справа. Але нават калі, дапусцім, гэтыя так званыя выбары праходзяць спакойна, што будзе адбывацца пасля інаўгурацыі Трампа? Трамп неаднаразова абяцаў спыніць вайну. Всё, арганізаваць здзелку. Ну і ён строіць сябе самага ўплывовага палітыка ў свеце. Make America Great Again, ўсё вернуць, ўсё магутнае ЗША, і кіраўнік такой магутнай дзяржавы не можа пускаць словы на вецер, ён будзе дзейнічаць. І вось той варыянт так званай замарозкі вайны, які сёння все абмяркоўваюць. Давайце мы пра гэты варыянт пагутарым. Што ён азначае? Замарожваецца лінія фронта, тэрыторыі, заваяваныя Крамлём, застаюцца за Крамлём. Па сутнасці, даруйце, калі ласка, гэта параза Украіны. Тым больш, што Украіну зусім не спяшаюцца прымаць у НАТО па сітуацыі на сёння. Гэта параза Украіны, гэта жудасная параза ўсяго заходняга свету. Маглі яшчэ ў 22 годзе вырашыць праблему на тэрыторыі Украіны, так? Не зрабілі гэтага, не праявілі рашучасці. Вось зла ўмацавалася Расія, Злучаныя Штаты ў стратэгічным хаўрусе прама сёння. І гэта ўжо пагражае заходняму свету, гэта пагражае Злучаным Штатам Амерыкі. Па сутнасці, у такім разе мы маем шматпалярны свет, пра які гаворыць Лукашенко, гаворыць Пуцін. Гэта небяспечная сітуацыя, і зло застаецца непакараным. Вот эта ядравая эскалацыя, рызыкі будуць нарастаць, калі Расія атрымаецца аднавіцца. Таму вайсковыя эксперты, больш-менш кваліфікаваныя, стратэгічныя эксперты все гэта разумеюць, і Трампу таксама гэта все патлумачаць. Таму ніякой здзелкі не атрымаецца. Па сутнасці гэта параза Украіны і Захада, і сцэнар будзе зусім іншы. І, дарэчы, што тычыцца Лукашэнкі, вельмі небяспечны сцэнар і для Лукашэнкі, і для Беларусі. Таму што, як сказаў, я з гэтай думкай згодны, Джон Болтон, экс-высокапастаўлены функцыянер трампаўскай адміністрацыі, калі быў Трамп прэзідэнтам той раз, даў інтэрв'ю «Зеркалу» парталу і сказаў, што, канешне, Расія захоча умацаваць свае пазіцыі перад сваім электаратам, пашырыць межы расійскай імперыі за кошт Беларусі і за кошт акупаваных тэрыторый адным пакетам. І тады Лукашенко робіцца непатрэбным, так, все, Беларусь пад маскальскім ботам, пад маскальскім абцасам, незалежнасці няма. Вельмі небяспечны для нас сцэнар.
Ну, як я ўжо сказаў, небяспечны для еўразвяза, для злучаных штатаў Амерыкі. Наперадзе будуць чакаць падзеі ў Тайвані. Вось зла ўмацавалася, а это недапушчальная абсалютна сітуацыя. Таму вось як усё будзе. Здзелкі ніякой не атрымаецца. Хутчэй за ўсё, будзе збег акалічнасцяў, які прывядзе да таго, што ва ўкраіне з'явіцца уся найноўшая зброя, пра якую казаў Залужны яшчэ ў 23-м годзе. Тамагаўкі, знішчальнікі, дарэчы, і натаўскія войскі абсалютна рэалістычна і ў хуткім часе, я перакананы, будзе праводзіцца аперацыя «Хард». Жорсткая аперацыя, каб нанесці стратэгічную паразу Расіі. І падчас гэтай, ну і ўвогуле ў чым тут задумка этой аперацыі. З аднаго боку яны будуць біць эканамічна, скінуўшы кошты на нафту, толькі гэта ўжо можа прывесці да дэстабілізацыі ў Расіі. І нанесуць вайсковую паразу, з-за якой на фоне этой паразы рэжым у Маскве ён проста зляціць, будзе больш лаяльны да Злучаных Штатаў рэжым, менш лаяльны да Кітая, сітуацыя выкруціцца належным чынам. Дык вось, такая аперацыя ў стылі «Хард», яна неадменна звязаная з Беларусю, таму што ўвогуле ключык да пуцінаўскага рэжыму, каб яго растрошыць, ён ляжыць у Беларусі. Тэрыторыя Беларусі, яна куды больш важная, чым Курская вобласць, калі б яе сёння ўсю захапілі, разам з Бранскай вобласцю. Вот, Беларусь больш важная, чым гэтая вобласць разам узятая для Крамля. Таму што Беларусь наканечнік агрэсіі, без Беларусі ты не зможаш пагражаць паходам у Сувалкаўскую прастору, на Польшу, на Кіеў, все, як без рук. Расія ўжо не можа быць агрэсіўнай, няма каго падставіць, няма адкуль арэшнікі запускаць, тактычную ядравую зброю, пагражаць гэтым усім. Беларусь для іх вельмі важная. Дарэчы, як сказаў Болтан, можа быць, ён глядзіць наш праект «Пара», паглядзіце на карту, каб зразумець стратэгічную важнасць Беларусі. Таму любыя жорсткія меры ў дачыненні да Расіі, яны неадменна будуць звязаныя з аперацыямі па Беларусі. Украінцы будуць зусім не супраць, калі атрымаюць санкцыі, скажам так. Не санкцыя, дазвол Захада на такія аперацыі. Яны цудоўна ведаюць, што, імаверна, гэта Лукашенка падбіў Пуціна, а не наадварот, наступаць з беларускай тэрыторыі, ісці на Кіеў і гэтак далей для захавання сваёй улады, каб яшчэ ў 22-м годзе яны не далучылі Беларусі, не скінулі Лукашэнку. Неяк вось такім чынам. І калі пачнуцца аперацыі ў дачыненні да Беларусі, здарыцца тое ж самае, што і ў Сірыі. За лічаныя дні ці тыдні сітуацыя рэзка зменіцца, а лукашэнкаўскія эліты тут жа пераабуюцца, тут жа, магчыма, за гадзіну ўздымуць БЧБ-сцягі і распачнуць дэмакратызацыю. Якраз такі сцэнар падаецца імаверным дыпламату Паўлу Латушку. Паглядзіце, хто быў сябрамі Лукашэнкі. Мілошавіч, Слабадан, дзе ён? Саддам Хусейн, дзе ён? Муамар Кадафі, дзе ён? Потом Мугабе, афрыканскі, дзе ён? І вось яшчэ адзін сябр Лукашэнкі, Башар Асад. Усе яго сябры ўжо не на гэтым свеце, ну, напэўна, не пры пасадах. І тое самае чакае і Лукашэнку. Нічога тут не адбудзецца іншага. І яны, эліты, побач, усё гэта разумеюць. І яны ўжо пачалі думаць, як быць падрыхтаванымі да гэтага сцэнара. А нам таксама трэба рыхтавацца. І нам трэба казаць, што гэта вся улада, пабудаваная ў Беларусі, она патэрналісцкая, яна завязана на Лукашэнку. Бо я, прабачце, быў членам урада, я ведаю, як паслы сядзяць, як яны адчуваюць, яны все баяцца дыктатара. Як толькі дыктатара няма, яны па-іншаму пачнуць гаварыць, у іх усе рты раскрыюцца, яны пачнуць размаўляць. Вось тады будзе час для нас выкарыстаць гэты час. Беларус з беларусам павінен дамовіцца, але без Лукашэнкі. Спадар Павел, і хацеў удакладніць, а ці ёсць у нас нейкі інструмент, каб, скажам так, скарыстацца гэтым часам, і як вы думаеце, яны пачнуць гаварыць ці пачнуць уцякаць? Хтосьці будзе ўцякаць. Як мы бачым, на самалёт Лукашенко не шмат каго з сабой забярэ, магчыма, нават увогуле нікога не забярэ, па якую халеру яму апрача сваіх членаў сям'і яны патрэбны. Але мы павінны мець альтэрнатыўныя інстытуты, над чым мы працуем, якія будуць прызнавацца заходнімі партнёрамі, якія будуць, галоўнае, мець падтрымку сярод беларусаў, у якія могуць інкарпаравацца іншыя палітыкі. Бо ўсё роўна не можна сесці ж за стол перамоваў, нават, прабачце, там, з Рыжынковым, з Галоўчынка, без Лукашэнкі. Хто сядзець?
100 тысяч человек не сядет. Значит, трэба нейкая інституцыялізацыя. І вось ёсць Коордынацыйная рада, вось ёсць аб'яднаны пераходны кабінет, і ёсць прэзідэнт-элект. І вось гэтыя інстытуты як база, у якую могуць таксама, па-першае, яны будуць падрыхтаваны, яны ўжо рыхтуюцца да гэтай сітуацыі, а да іх далучацца лідары, якія сёння ў турмах, у вязніцах. Да? І вось, калі ласка, вось да гэтага мы павінны быць падрыхтаваны. І тут нам важна, конечно, галоўны выклік — гэта Расія. Як адрэагаваць на тое, што Расія будзе спрабаваць рэалізаваць свой сцэнар. Але я тут хутчэй аптыміст, стрыманы аптыміст, таму што я лічу, што большасць эліт, якія вакол Лукашэнкі, яны выступаюць з дзяржаўных інтарэсаў. Ім залежыць над тым, каб Беларусь была дзяржавай. Але не факт, што ім залежыць над тым, каб яна была беларускай дзяржавай, нацыянальнай дзяржавай ці дэмакратычнай дзяржавай. Вось тут уже ў нас пачалі розныя моманты. Але галоўная дзяржаўнасць, і вынікае з гэтага ўжо дэмакратызацыя і гэтак далей. Такім чынам, 25 год можа стаць гістарычным, адбудуцца вырашальныя рэчы. Нават у першай палове гэтага года мы пабачым, куды ўсё коціцца, таму што па сітуацыі на сёння поўная непрадказальнасць, у тым ліку для стейкхолдараў гэтага працэсу. Варыянты для Беларусі 2. Канешне, вось гэты вось варыянт заморозки войны, это катастрофа для нас. Так? Это вариант аннексии. Хоть лукашенковский режим и так сдал Беларусь. Слухайте, на этих порталах лукашенковских Белта, поглядите на стужку новинов. В матче Терек-Спартак счет 0-2. Вот яны пишут. Якая мне розница? Какой Терек? Який Спартак? Якая мне розница? Это вот российские чемпионаты. В Тамбове троллейбус врезался в столб. То есть яны ўжо мысляць, вот это прапагандысты-здраднікі, наратывамі быццам яны ўжо знаходзяцца ў Расіі і служаць Крымлю. Але гэтую сітуацыю можна адкаціць назад. Народ разумны беларускі. Мы ведаем, што гледачы пары вельмі часта могуць быць разумнейшыя за вядоўцу. Людзі сцішыліся, людзі разумеюць, што ім патрэбна, разумеюць, што такое ёсць Расія, і ў вырашальны момант як неабходна будзе дзейнічаць. Другі варыянт, на які я спадзяюся, які найбольш лагічны, хоць Захад не аднойчы нас ужо расчароўваў, гэта тое, што будзе жорсткае вырашэнне пытання з Расіяй, пачнецца ўсё на украінскай тэрыторыі, і, безумоўна, это ўсё закране Беларусі. Это будзе страшны час, мотарычны час, вельмі шмат рызыкаў. Рызыка, што беларускі плацдарм задзейнічаюць там для пускаў там розных арэшнікаў, хоць я асабіста не веру, што это такая смертаносная там зброя, так? Ці нават тактычная ядравая зброя, каб Захад напалохаць, так? Удары ў адказ, могуць быць такія сцэнары, але цягам гэтых вось сцэнароў мы атрымаем у кожным разе шанс аднавіць беларускі патэнцыял. Які ён беларускі патэнцыял? Як бы маглі жыць беларусы? Я прывяду вам маленькі такі прыклад. У мяне большая частка сям'і з маім прозвішчам Валошын жыве ва Уругваі. І я пашоў, і жывуць вельмі добра. Так? Некаторыя займаюцца сельскай гаспадаркай, маюць там надзелы зямельныя з абласны цэнтр у Беларусі. І я пачаў цікавіцца ўзроўнем жыцця і гэтак далей, структуры эканомікі. Дык апынулася, што ў тым Уругваі, канешне, там шмат імпарта, дарагія машыны, бензін каштуе $2 за літр і гэтак далей, тавары завазныя дорага каштуюць. Але, нават даражэй, чым у Польшы. Але ВУП на душу насельніцтва у 3 разы больше, чым у Беларусі. Удумайцеся ў гэту лічбу. А што ж у вас у тым Уругваі такога ёсць? Ды нічога, вось віно вырабляем. Сельская гаспадарка, падняліся падчас Другой сусветнай вайны на вырабе тушонак. Дэмакратыю мы маем, так, все, прававая дзяржава. У 3 разы больше ВУП, чым у Беларусі. А ў Беларусі ёсць вельмі важнае стратэгічнае месцазнаходжанне, адно з найважнейшых у свеце. У Беларусі ёсць, можна адрадзіць сектары КТ, які развіваўся лепшым у куды большых краінах. Лепшым ва ўкраіне, лепшым у Польшы. Все это яшчэ можна адрадзіць. Ёсць прыродныя рэсурсы, так, тая ж самая калійка. Ёсць всякія такія рэнтабельныя прадпрыемствы, скажам, БелАЗ, так. Таму, ведаеце, перспектывы такія, што гэты ВУП можа стаць у 3 разы на душу насельніцтва, у 3 разы больше, чым у тым Уругваі. І будзе вельмі багатая краіна, дзе людзі, кожны чалавек зможа багата жыць, атрымае магчымасці, это відавочна. Нас проста адвучылі. Вось
наклаўшы на нас гэтае лукашэнкаўскае таўро калгаснае, нас адвучылі увогуле разважаць пра тое, якія перспектывы могуць быць у Беларусі. І калі мы гэта таўро скінем, адкрыюцца такія перспектывы, што сёння некаторыя нават у фантазіях сабе не ўяўляюць. Дык можа быць ужо пара, прыйшоў час аднавіць беларускі патэнцыял. Да сустрэчы.